Вы слухаеце падкасты свабоды. На 84-м годзе жыцця памёр Васіль Сёмуха, беларускі перакладчык з нямецкай, польскай, латышскай, лацінскай, гішпанскай, нарвежскай, армянскай, украінскай ды іншых моваў свету. Ён зрабіў пераклад Бібліі на беларускую мову. Дзякуючы яму на беларускай мове сёння можна прачытаць многіх клясікаў сусветнай літаратуры. Васіля Сёмуху згадвае журналіст свабоды і перакладчык Ян Максімюк. Я пазнаёміўся з Васілём Сёмухам вельмі давно, яшчэ існаваў тады Савецкі Саюз. Я упершыню прыехаў у Беларусь у 1989 годзе. Я прыехаў па запрашэнні Сергея Шупы, які, я ведаў, працаваў у выдавецтве «Мастацкая літаратура», быў перакладчыкам, і у тым самым выдавецтве працаваў Васіль Сёмуха. Было дзіўна, бо я ўжо тады крышку калупаўся з перакладамі на беларускую мову, і мне, натуральна, хацелася дазнацца таксама, што робіцца ў галіне перакладу, калі можна так сказаць, у Беларусі. Але інфармацыя ў Беласток даходзіла вельмі, я б скажам, скупая наконт перакладчыкаў. Пра пісьменнікаў мы ведалі, а вось перакладчыкамі як бы ніхто не цікавіўся, ці, магчыма, іх было вельмі мала, і выязджаючы з Беластоку я фактычна ведаў толькі 3 прозвішчы перакладчыкаў на Беларусі. Это Язэп Семяжон, Нестар беларускага перакладу, Сергей Шупа з самага маладога пакалення, ну і Васіль Сёмуха. Пакуль што я не чытаў перакладаў Сёмухі, але Сергей, натуральна, завёў мяне ў мастацкую літаратуру, і я з Сёмухам тады пазнаёміўся. Тады я дазнаўся менавіта, што ён перакладае. Ну, раней я ведаў, натуральна, што ён пераклаў Фаўста, і такое, скажем, за ім ішла пагодка, але Фаўст выйшаў даволі рана, і увесь, як бы, скажем, наклад быў распрададзены, так што рукі мне да яго не дайшлі. Якое ўражанне пакінуў на мне Васіль Сёмуха ад першага спаткання? Вельмі непасрэдны, як бы, скажем, просты чалавек. Як мне падалося, вельмі шчыры, прытым чалавек, які паслугоўваўся вельмі каларытнай мовай беларускай. Такой мовы я да той пары, да нашага спаткання не чуў, ну, але это было зразумела. Ён быў перакладчыкам, ён над мовай, як бы, скажем, мэтанакіравана працаваў. Але гэта была мова, я б сказаў бы, не столькі літаратурная, колькі народная. Самае, як бы, скажем, дзіўнае з Сёмухам было тое, я тады яшчэ гэтага не ведаў у 89 годзе, але ён жа ж быў выхаваны ад дзяцінства ў заходнепалескай гаворцы, і беларуская мова прыйшла да яго крышку пазней, калі ён пайшоў у школу, але тая, як бы, скажем, аснова дыялектная яму давала, як бы, такое другое дыханне. Да літаратурнай беларускай мовы ён браў слоўцы ці нават стылістычныя канструкцыі з народнай мовы, той, якой ён ведаў палесся. У 89 годзе мы, натуральна, гаварылі на літаратурнай беларускай мове, але потым, калі я з ім сустрэўся другі раз праз 10 гадоў і трэці раз зноў праз 10 гадоў, мы ўжо пачалі гаварыць па-свойму. Я на сваёй падляцкай гаворцы, ён на сваёй заходнепалескай, а потым нават сталі перапісвацца. Чым адметныя пераклады Сёмух? Натуральнае пытанне, бо пра Сёмуху кожны чалавек, які цікавіцца літаратурай Беларусі, чуў і ведае, што Сёмуха ён у нечым адметны. Як для мяне, ён перш за ўсё адметны сваёй каларытнай беларускай мовай. Я адчуваю ёй, як бы, скажем, народны пачатак. То бок мова вывучаная не на факультэце, не на філалогіі беларускай ці дзе-небудзь яшчэ ў педагагічным інстытуце. Амаль у кожным перакладзе гэта адчуваецца. Найболей, як мне здаецца, гэта народны пачатак этой мовы адчуваецца ў перакладзе раману Грымельгаусена «Авантурнік сімпліцісімус». Гэтую кніжку я перачытваў 2 разы менавіта, каб засвойваць некаторыя такія словы. Былі кніжкі, пераклады Васіля Сёмухі, дзе я словы проста взяў, выпісваў сабе на паперу, каб іх навучыцца, каб іх потым самому карыстаць. Я не аналізаваў перакладаў Сёмухі на прадмет іх, як бы, адпаведнасці арыгіналу. Так што я не магу сказаць, наколькі ён блізка і лексікальна і стылістычна быў да арыгіналу. Пераклад гаворыць
сам за сябе. Калі ён добры, ён можа фармаваць ваш густ, ён можа выклікаць вашу любоў да літаратуры. Я некалькі разоў пераконваўся, калі паспрабаваў параўнаць пераклад з арыгіналам, што менавіта тыя пераклады, якія я чытаў у дзяцінстве, не ведаючы арыгінальных моваў, яны былі даволі далёкія ад арыгіналу, але ўсё ж такі яны так тую цікавасць і любоў да літаратуры выклікалі. Напрыклад, калі я захацеў перакласці адзін раздзел з Дон Кіхота Сервантеса, а я ўзяў расейскі пераклад, які я калісьці чытаў у дзяцінстве, ну і да свайго вялікага здзіўлення зразумеў, што перакладчык там даволі свабодна падыходзіў да тэксту арыгіналу. Рэчы, якія ён лічыў нецікавымі для расейскага чытача, ён проста мінаў у гэтым перакладзе і так зрабіў, як бы скажем, такі скарочаную версію перакладу. Тым не менш, на гэтым, як бы скажем, такім недасканалым тэкстуальна перакладзе выхаваліся пакаленні, як кажа, і палюбілі Сервантеса людзі. Так што пераклад это даволі такая, я б сказаў бы, дзіўнае мастацтва, літаратурнае мастацтва, якое дае нам адчуць смак літаратуры не абавязкова трымаючыся верна арыгінальнай літаратуры. Калі б хтосьці мяне запытаў, ад чаго пачаць чытаць Сёмуху, каб адчуць смак такой літаратуры, пра якую я толькі што сказаў, то я яму сказаў бы: пачніце ад перакладу раману нямецкага пісьменніка Грымельсгаузена 17 стагоддзя «Авантурнік сімпліцісімус». Это добрая рэч, перакладзеная вельмі сакавітай мовай. Сам Грымельсгаузен напісаў менавіта народнай нямецкай мовай свайго часу. Выдаўцу гэта не спадабалася, і ён папрасіў перапісаць гэты раман, крышку яго зладзіць, каб гэта была мова адукаванага пласту нямецкага грамадства. Грымельсгаузен пагадзіўся, і сёння нам выпадае толькі шкадаваць, што ён, як бы скажем, крышку згладзіў і так пакрапіў крышку адакалёнам гэты свой сялянскі пах. Сёмуха, ён, як бы скажем, гэты сялянскі пах узмоц, дадаючы кучу словаў нават са свайго заходнепалескага дыялекту, толькі крышку фанатычна яго беларусізуючы. Калі раман «Авантурнік сімпліцісімус» падасся камусьці занадта тоўстым, занадта доўгім, каб прачытаць, можна прачытаць рэч менш аб'ёмістую. Гэта аповесць Гофмана «Курдупельцахес». Фантастычная гісторыя пра феяў, пра нейкіх там карлікаў, абсалютна фантастычная, але перакладзеная таксама мовай майстра, які адчувае беларускае слова да драбніцаў. Хаця, калі мы гаварылі з Васілём Сёмухам наконт таго, як ён адчувае, як яму адчуваецца беларуская мова, у якіх мовах ён пачуваецца свабодна, а ён быў даволі асцярожны. Калі дазволіце, я працытую Васіля Сёмуху, і што мне ён адказаў на пытанне, і якімі мовамі ён валодае свабодна, на якіх мовах ён думае. У нас была такая ідэя, каб зрабіць з Васілём Сёмухам інтэрв'ю, і калі б, скажам, з гэтага атрымалася нешта толковае, мы планавалі выдаць кніжку. Гэтая ідэя, як бы, скажам, спынілася на 21 пытанні. Васіль Сёмух адказаў мне на 20 пытанняў да этой будучай нашай кніжкі. Калі я яму задаў наступныя пытанні, і ён сказаў, што не, прабач, Янка, я не буду табе адказваць, бо зараз мне трэба было пагаварыць пра нейкія вельмі непрыемныя ў маім жыцці рэчы, калі мне людзі рабілі розныя подласці, і тут, калі гаварыць праўду, дык трэба было б сказаць, а у мяне няма ні ахвоты, ні жадання, ні адвагі, каб пра гэта гаварыць. Шкада, што гэта развалілася, але я думаю, адно пытанне, адно з пачатковых пытанняў, якое яму паставіў пра мовы, варта тут працытаваць. Гэта было пытанне з 2012 году. Давайте паспрабуем крыху разабрацца з вашымі мовамі. Вы перакладаеце наогул з нямецкай, польскай і латыскай. Наколькі свабодна вы пачуваеце сябе ў гэтых мовах? Ці вы маглі б, напрыклад, перакладаць літаратуру з беларускай на нямецкую або на польскую? Пытаюся між іншымі таму, што хачу пачуць ваша меркаванне пра тое, наколькі чалавеку магчыма пачуваць сябе свабодна і натуральна ў некалькіх мовах. Гэта значыць выказваць у гэтых мовах усё, што сэрцу заўгодна. У сям'і, дзе бацька швед, а маці полька, дзіцяці магчыма вывучыць і польскую, і шведскую як родныя. Як я разумею, у вашым выпадку няма праблемаў выказаць усё, што ляжыць на сэрцы па-беларуску, па-расейску і на вашым пружанскім варыянце, заходнепалескай. Дзіўна, чаму вы не перакладалі на расейскую. А можа, перакладалі, толькі я нічога не ведаю. І як насамрэч вам нямецкая? Вы можаце на ёй думаць? Усе такія пытанні даволі даўгаватыя ставіў, каб менавіта атрымаць доўгі адказ і даволі вычарпальны. Ну і вось спадар Васіль так мне адказвае. А давай, ж разбяромся. Так, перакладаю з нямецкай, польскай і латышскай. Наколькі свабодна пачуваюся ў іх? На самым пачатку перакладчыцкай практыкі пачуваўся абсалютна свабодна.
Нават ганарыўся, калі мог нешта перакласці без слоўніка, пасля адпала слова абсалютна, пасля да свабоды дадавалася нейкая няўтульнасць, пасля няўтульнасць ператваралася ў мулкасць. Цяпер настала пара, калі правяраю сябе па самых, здавалася б, элементарных словах чужой мовы, калі закрадваюцца нейкія сумненні. І нарэшце прыходзіць разуменне таго, што нават у роднай мове немагчыма, мне, прынамсі, пачувацца свабодна. Любая мова, яе космас бясконцы, да канца не зведаны. Вось так і пачуваюся. Калісьці спрабаваў перакладаць на нямецкую. Нават адзін вершык напісаў. І зарокся больш ні-ні. Ні на польскую, ні тым больш на латыскую, пасіўнае валоданне. Ні на рускую. Быў пераклад на рускую з Караткевіча, «Ладдзя роспачы», апублікаваны. І «Леаніды не вернуцца да зямлі». Дзякуй Богу, не публікавалася. Перакладаў толькі па просьбе самога Караткевіча, з ягонай аўтарызацыяй, з ягонымі падказкамі і з маімі згрызотамі, бо не мог адмовіць сябру, які верыў, што я змагу. Цяпер спадар Васіль цытуе кавалак майго пытання. Няма праблемаў выказаць усё, што ляжыць на сэрцы па-беларуску, па-расейску і на вашым пружанскім варыянце заходняпалескай. І кажа: «Ваня, ты так думаеш? Не веру. Адкажу словамі аднаго з маіх любімых рускіх паэтаў Тютчева, дарэчы, слабенькага перакладчыка. Как сердцу высказать себя, другому, как понять тебя, поймет ли он, чем ты живешь, мысль изреченная есть ложь». У гэта верыў і верыў, у гэтым пераконваюся з кожным сваім новым перакладам, як бы яго ні ганілі, ні хвалілі. На заканчэнне ён кажа так: «Ці магу думаць па-нямецку?» Магу, але вельмі рэдка, калі працую з нямецкім тэкстам. А вось у снах бывала, я цэлыя прамовы казаў па-нямецку, прычым правільна, без памылак. Это нейкая незразумелая мне асаблівасць чалавечага мозгу ў сне падсоўваць на язык тое, што правільна закладзена, але кепска, без розуму выкарыстоўваецца на яве, калі поўныя збоі здараецца на кожным уроку. Не паспееш нешта сказаць, як адразу шкадуеш, што з дуру, не падумаўшы, ляпнуў. Для гладкасці ж патрэбная практыка маўлення. Канец цытаты. Яшчэ адна важная рэч, якую варта заўважыць, калі мы гаворым пра Васіля Сёмуху, гэты перакладчык перакладаў не толькі свецкую літаратуру, ён фактычна даў першы, я б сказаў бы, уцямны пераклад Бібліі на беларускую мову. Што праўда, у 70-е гады выйшаў пераклад Янкі Станкевіча, але гэты пераклад малавядомы, і ён быў перакладзены на такую асаблівую версію беларускай мовы, што карыстацца ім у царкоўнай практыцы практычна немагчыма. Ну, а як, наколькі я разумею, пераклад Васіля Сёмухі, там-сям ён выкарыстоўваецца у царкоўных богаслужэннях. Я думаю, усе мы разумеем, што смерць Васіля Сёмухі забрала нам майстра беларускай мовы. Хаця, як я сказаў, ён сам як бы ў гэтай мове і не нарадзіўся, але калі я гляджу на ўклад палешукоў, якія нарадзіліся ў заходнепалескім дыялекце, дык я думаю, гэтыя палешукі, яны належаць, як бы, скажем, да вяршыні беларускай культуры. Давайте толькі взгадаем прозвішча Евгеній Янішчыц і Алеся Разанова ў паэзіі, Васіля Сёмухі ў перакладзе. Я думаю, засталіся такія людзі, якія будуць перачытваць ягоныя пераклады, як я, засталіся людзі і з маладзейшага пакалення. Мне прыгадваецца, як у 98-м годзе я браў удзел у Польшчы у перакладчыцкім семінары, арганізаваным фундацыяй Баторія. Гэта быў перакладчыцкі семінар для маладых перакладчыкаў з моваў суседзяў Польшчы, беларускай, украінскай, чэшскай. І на гэты семінар запрасілі мяне ўжо як бы эксперта. Я ўжо тады быў, скажем так, сярэдняга пакалення, а з Беларусі прыехаў Васіль Сёмух. І мы тады гутары з маладымі перакладчыкамі, Сёмуха дзяліўся сваім досведам. І тады Сёмуха прачытаў гэтым маладым і мне, да нашага здзіўлення і захаплення, свой пераклад фрагменты паэмы баль-оперы Юліяна Тувіма. Я думаю, было б вельмі дарэчы хаця б фрагмент гэтага перакладу працытаваць, таму што, як на мой погляд, гэта найбольш майстэрскі паэтычны пераклад на беларускую мову. Сёння ў оперы ўгодкі.
Сам вялікі архікратар баль дае на ўвесь тэатр. Мыюць майтачкі-какоткі, на пракат хапаюць шмоткі, збоі, ціск па ўсёй сталіцы, процьма войска і паліцыі, ззяюць каскі кірасіраў, ззяюць боты камандзіраў, коні ў мыле, коні рыжуць, мчаць машыны, каламуць, на нагах усе агенты, патрыёты, канфідэнты, хваляванне і нясцерп, у цырульнях вёрсты чэргаў, шал і агла, вар'яцкі вэрхал, у дзяўчат у лытках сверб. Вось гэта пераклад майстра. Вы слухали падкаст Яна Максімюка, прысвечаны перакладчыку Васілю Сёмуху, якога не стала ў нядзелю 3 лютага.